80% атрымаў Аляксандр Лукашэнка паводле праўрадавых экзіт-полаў на выбарах прэзідэнта Беларусі. Святлана Ціханоўская в раёне 6,8 або 7%. Праўда, гэта лічба зусім іншая на экзіт-полах у замежжы, у амбасадах Беларусі за мяжой. Там падтрымка Святланы Ціханоўскай складае ад 75 до 80%. Пра гэтыя лічбы мы пагаворым з маімі сённяшнімі госцямі ў Празе. Гэта Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Прывітанне яшчэ раз, Юрый. Добрый день. А на сувязі па скайпе з намі палітолаг Дзяніс Ціханенка. Прывітанне, Дзяніс. Добрый день. Юрый, давайте спачатку вас в студыі. Мы якраз гаварылі пра гэта. Вы, дарэчы, прагназавалі папярэднім блоку нашай размовы, што 80% атрымае Лукашэнка паводле ўрадавых прэс экзіт-полаў. Скажыце, ці гэта, нагадайце, ці гэта рэкорд нейкі, як было ў мінулых годах? Не, это не рекорд. Рекорд был у 2015 годзе. Тады было 83 адсоткі. Але это як бы вакол, что называется. Вот в 2001 было 75, у 2006 82,6, ну амаль 83, у 2010 79,6, вот это амаль супадае як сёлета. Як вот в 10 так і зараз. А калі казаць вот про Ціханоўскую, то вот лічба, калі яна будзе канчатковай, она вельмі падобна на лічбу Мілінкевіча у 2006 годзе. У яго было 6,2, ну вот тут агучана где-то 6,8, 7, вот такого кшталту. Самая высокая была лічба афіцыйная. Это в 2001 годзе у Гончарика, ему, так сказать, дали Больше 10, здаецца, там было. 16 Так. адсоткаў, 16 адсоткаў. Вот. Ну вот такі вынік. Ну, вынік абсалютна відавочна намаляваны. Мы ведаем, як ішло датэрміновае галасаванне, як абыходзіліся з назіральнікамі. Увогуле мы крышачку ведаем, что такое ЭКАОМ, як бы. Справа нават не ў тым, што яны верныя дзяржаве, там, Лукашэнку, они просто некампетэнтныя людзі, акрамя ўсяго іншага, і это засведчана іх уласнымі інтэрв'ю, але як бы гледзячы па ўсім, вельмі імаверна, што нешта падобнае будзе агучана Ермошынай ужо як канчатковыя вынікі. Першыя вынікі будуць у другой уначы паводле менскага часу. Раніцай мы, натуральна, будзем у прамым эфіры распавядзем пра рэшту таксама на нашым сайце. Дзяніс, я хацеў бы вам пытанне такое задаць. Калі я зараз дамаўляўся з вами на размову, я вам дасылаў праз месенджер першыя вынікі экзітпола, і вы вельмі здзівіліся. Ну, напэўна, ваша рэакцыя была вялікім здзіўленнем наконт гэтых 80%. Вы што, чакалі, што будзе менш? Ну, во-первых, это экзит-пол. Я не ждал, что будет меньше. Я жду все-таки официальные результаты. Но я рассчитывал, что результаты в этих выборах, в условиях, когда видна была достаточно низкая поддержка Лукашенко в обществе, что стандартная схема, о которой вот и Юрий говорит, которая прослеживается все предыдущие президентские кампании, это общая такая формула 80-15-5. Сразу поясню, 80 это за Лукашенко плюс-минус несколько процентов, 15 на всех альтернативных кандидатов, которые участвуют в выборах, кроме него, и 5 это стандартный кандидат против всех. Я все-таки рассчитывал на то, что официальные данные будут в районе, ну, 75, на уровне 2001 года, может быть, даже ниже. Поэтому было вызвано мое такое удивление тем, что власть, несмотря на такую крайне низкую свою поддержку в обществе и уже достаточно долгое время с момента начала эпидемии коронавируса это началось, и это было очевидно для всех, и тем не менее Ермошина пошла, и власть решила озвучивать те же цифры по той же стандартной схеме, которые были все прошлые 26 лет, все прошлые 5 президентских выборов. Юрый, Дзяніс, мы рабілі з вами інтэрв'ю некалькі тыдняў таму, і там вы гаварылі пра гэтыя платформы абароны галасоў, у тым ліку і пра «Голас», і пра «Мой голас». Сёння я вот паглядзеў перад уваходам у студыю: на платформе «Голас» зарэгістравана больш за мільён, здаецца, 117 тысяч, магчыма, ўжо там і 120. Атрымліваецца па гэтых экзітполах, што Святлана Ціханоўская атрымала менш у некалькі разоў, чым зарэгістравалася на платформе «Голас». Усе разумеюць, что там рэгіструюцца людзі, которые не галасуюць за Аляксандра Лукашэнку. На вашу думку, вось як гэта будзе зараз далей развівацца, калі як бы тут мы маем больш за мільён, дык это еще толькі тыя, што раней зарэгістраваліся, а людзі зараз, напэўна, дасылаюць. Там была авария вялікая, Беларусь адключаны інтэрнэт, немагчыма даслаць это. Вось як з гэтай сітуацыяй, ён бачыцца нейкі выхад ці все-таки это ўжо зачыненае пытанне? Я думаю, что власть рассчитывает на то, что белорусы не будут активно противостоять в мирном протесте, в каких-то уличных акциях власти. Мы видим, насколько брутально сейчас действуют силовые структуры в Беларуси, в Минске непосредственно, насколько самые минимальные какие-то вот зачатки какого-то протестного организационного каких-то мероприятий, они подавляются. Поэтому я думаю, что они не будут обращать внимание с учетом той риторики, которая Ермошина уже неоднократно сегодня и несколько дней назад повторяла о том, что это все манипулятивные какие-то цифры, это теневой ЦИК, данные которого никакого значения не имеют. Поэтому я думаю, что власти не будут на это обращать внимание, а любое какое-то выражение вот этих цифр в виде уличной протестной активности будут в самых зачатках подавляться. Юрый, вось таксама перад уваходам у студыю я бачыў у тэлеграм інфармацыю, што на той самы участак у Менску, я не памятаю, які тоже раён, дзе вялікая чарга была і дзе дазволіла камісія фактычна насуперак закону прагаласаваць усім тым людзям, которые стаялі ў чарзе, туды прыехала Качанова разбірацца. Цалкам відавочна, што гэта не гаворка ўжо пра некалькі такіх участкаў у Менску, магчыма, і больш па Беларусі такіх. Гэта даказвае тое, што, ну, з выбарчай камісіі некаторыя пайшлі насуперак Цэнтрвыбаркама, супраць Лідзіі Ярмошына, і я ўпэўнены, што зараз ужо і высылаюць, я ўжо бачу некалькі такіх паведамленняў нам, ананімных пакуль што, пра выніковыя пратаколы. Як вот з гэтай сітуацыі, ці будзе ўлада нейкім чынам выходзіць, на вашу думку, і які ёсць у яе выхад з этой сітуацыі, калі з аднаго боку ёсць афіцыйна намаляваныя лічбы і ёсць абсалютна відавочны пратэст ужо выбарчых камісій, і там людзі збіраюцца і зліваюць інфармацыю пра рэальныя лічбы? Ну, ведаеце, не хотелось бы быць кепскім прарокам, але я памятаю, і я думаю, вы памятаеце сітуацыю, калі злілі дадзеныя па Менску апытання сацыялагічнага інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук па Менску, то 24% у них. Пра красавік, так. Да, вы памятаеце, што было? Дырэктара звольнілі, правялі ператрус в інстытуце. Магчыма, і адносна, не дай бог, вельмі ж не хацелася б, но высветліцца, что вот як бы вот гэтыя кіраўнікі камісіі паводзілі сябе неправільна. І, магчыма, нават у них могуць быць і пэўныя праблемы. Таму што мы бачым, якая лінія, што зачистка всего. Дай бог, чтобы этого не было. Вот, але такое можа быць, таму што, ну, абсалютна ўлада, як бы адчуваючы вот это, як бы тое, што гэтыя лічбы гэтым разам, ну, абсалютна не маюць ніякага дачынення да рэальнасці, тым не менш на это адказ — это сила, на это адказ — это брутальнасць, на это адказ, што вельмі важна, як бы брутальнасць не только адносна тых, хто супраць, а адносна сваіх, якія вагаюцца, у якіх узнікаюць нейкія сумневы. Так вот, як бы бачна, што як бы вастрыня рэпрэсіі накіравана і ці, можа быць, хіба не ў першую чаргу супраць сваіх, не дай бог, чтобы вот они так не рабілі. Хотя, ну, ясна, что гэты агульны кантэкст, ён уплывае на ўсіх, ён уплывае і на людзей в пагонах, он уплывае на некаторых старшыняў камісій. Вот, так что мы бачым вынік этого уплыву. Так, я просто дадам для тых, хто яшчэ, магчыма, не ведае. Я ведаю пра выпадкі затрымання ў Берасці, пра это паведамлялася, што людзей затрымліваюць на плошчы, вязуць ў пастарунак у аддзяленні міліцыі і праз некалькі хвілінаў выпускаюць і зычаць добрага шляху. То есть это відавочна таксама у нейкім сэнсе, ну, магчыма, сабатаж, або я іншым чынам не ведаю, як это патлумачыць, бо людзі напрасткі могуць вярнуцца адразу на тое самае месца. Дзяніс, пытанне да вас зараз. Таксама, ці бачыце вы вось той сцэнар, паводле якога цяпер можа дзейнічаць улада, паколькі сёння інтэрнэт па сутнасці ляжыць у Беларусі, заўтра, магчыма, паўторыцца тое самае, але так у доўгатэрміновай перспектыве немагчыма існаваць, дзяржава так не можа, паколькі і з інтэрнэтам, з сувязю, ну, звязана ўсё. Это все-таки 21 стагоддзя, бы там не было, нават у Беларусі это і самалёты, і крамы, і банкі, што от можа рабіць улада насуперак этой волі народа? Здесь в данном случае все зависит от того, насколько четко сейчас объединенный штаб будет организовывать те вот хаотичные, возможно, первые какие-то протестные активные действия мирных граждан. Здесь очень важна организация, и мы видим, что сегодня был задержан непосредственно перед окончанием дня голосования председатель Объединенной гражданской партии Николай Козлов. Все будет зависеть от этого. Безусловно, интернет не может быть выключен в Беларуси долгое время, он будет работать, но я бы не придавал этому какое-то значительное обстоятельство, вот тому, что он не работает. Люди могут договориться прямо на месте. Это показали многочисленные современные акции протеста в других странах, когда просто не работала вообще никакая связь, и люди могли договариваться с помощью других каких-то приложений, просто каких-то символов. Но это вопрос организации. То есть это очень важно понимать тем, кто этот протест сейчас будет фактически организовывать и возглавлять. Потому что, безусловно, смиряться с такими результатами, с таким, ну, нахабным просто обманом белорусов нельзя. И такие действия нужно организовывать, нужно кому-то представлять активную часть белорусского общества протестующего, предъявлять претензии, ультимативные фактически требования власти, Центральной избирательной комиссии. И таким образом можно будет организовать какое-то движение уже после того, когда через несколько дней, но официально ЦИК объявил, что в пятницу, то есть через практически неделю, будут озвучены официальные итоги, конечные итоги текущих выборов. И вот эту всю текущую неделю предстоящую власть будет делать все, чтобы как можно на самом начале, на самом взлете протестной активности ее подавлять, чтобы уже к пятнице эта активность сошла на нет. То есть сейчас, опять же, повторюсь, все будет зависеть от того, насколько организовано будет протестное движение, мирное движение непосредственно Объединенным штабом. Юрый, да вас яшчэ апошняе пытанне. Скажыце, ласка, ці вы бачыце ўвогуле некую магчымасць вот на працягу, так скажем, 5-6 дзён збіць пратэсныя настроі, апрача як сілай? Ці, напрыклад, заўтра высветліцца, што меншыя сапраўды лічбы, чым экзітполы, там экзітполы скажуць: «Ну, памыліліся, бывае», і значна менш. Якім чынам можна запаволіць вось, ну, скажем это так, прабачце за такую фразу, народны гнеў? Ну, магчыма, то, пра што вы сказалі. Магчыма, ну, это тэарэтычна, конечно, але вот Лукашенко, калі вы звярнулі увагу, сёння, калі быў на выбарчым участку, ён чамусьці сказаў такую дзіўную рэч, што «а я гатовы да дыялогу, я, ў прынцыпе, гатоў нават да перамоваў», здаецца, он такое слово сказаў. З кім, як, пра што, незразумела, але, ну, вот такое слово он сказаў. Але зразумела, што як бы ён сапраўды, можа быць, пойдзе на перамовы, і сапраўды такія крызісы такога кшталту, яны часам, не вельмі часта, але часам вырашаюцца не перамогай аднаго з бакоў, а менавіта пагадненнем, але толькі калі як бы сваю моц дэманструюць, ну, прынамсі, абодва бакі. Вот. А так, я думаю, что як бы пакуль вот ситуация не стане крытычнай, а я не думаю, что зараз Лукашенко ее ўспрымае як крытычную, то, власна, і сэнсу перамаўляцца в межах яго логікі, в межах яго парадыгмы ён, я думаю, не бачыць пакуль. Дзякую, дзякую, Юры. Дзяніс, вам апошняе пытанне. Вы таксама ў інтэрв'ю некалькі тыдняў таму ўжо згаданым казалі пра тое, што як бы адзін з варыянтаў, паводле вас, на нейкія, скажем, ну, перамены або новыя паўторныя выбары — гэта палітычны крызіс. Што павінна адбыцца па баку, скажем, Аб'яднанага штабу, людзей, которые жадаюць пераменаў, ну, прынамсі, гэта большая палова людзей у Беларусі, каб улада пайшла, сапраўды прызнала гэты палітычны крызіс і вот пра тое, што Юрый казаў, нейкі там дыялог адбываўся? Да, безусловно, это единственный выход сегодня из ситуации, которая складывается вот на текущий момент. Для того, чтобы Лукашенко пошел на эти переговоры, он сигнал такой фактически своей цитатой сегодняшней этот подал, должна быть персонализирована протестная активность в лице неких, ну, кандидатов, с той же Тихановской, либо Объединенного штаба, либо кого-то еще. То есть должен быть сформирован некий комитет, ну, или движение сопротивления, можно назвать как угодно. И для демонстрации силы, безусловно, нужна сейчас активная гражданская гражданская поддержка на улицах. То есть это должно быть именно мирное противостояние, то есть это не какие-то брутальные активные действия по сопротивлению активному там сотрудникам правоохранительных органов против административных каких-то зданий и организаций государственных и прочего. То есть это должен быть массовый гражданский протест, который должен быть, и, безусловно, персонализирован в каких-то лицах, которые этот протест возглавляют. И выдвижение ультиматума действующей власти — это как раз-таки формирование вот этого процесса политического кризиса, его развития в виде ультиматума проведения повторных выборов на трех базовых принципах, когда мы можем говорить, что выборы могут быть честными и справедливыми. Потому что сейчас, я думаю, после оглашения даже экзит-полов результатов мы видим, что никто данные результаты вот этих выборов не признает официально, даже которые озвучит Ермошина через там 5 дней. Поэтому вот эта сила должна сейчас в течение этой недели, безусловно, сформироваться. Если она будет сформирована, персонализирована и выдвинуты некие ультимативные требования власти, вот я это вижу как проведение повторных выборов на базовых принципах честности и прозрачности процесса, тогда Лукашенко, возможно, на эти переговоры и пойдет. Но, безусловно, он будет делать все, чтобы эту ситуацию не допустить. Это в его интересах, это же, ну, просто из логики следует того, что мы сейчас видим. Дзякуй, дзякуй вялікі, Дзяніс. Я нагадаю, што на сувязі па скайпе з намі быў палітолаг Дзяніс Ціханенка, а ў студыю па радзе са мной быў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юры Дракахруст. Мы размаўлялі пра першыя вынікі, пра першыя экзіт-полы ў Беларусі. Гэта праўрадавыя, таму што няўрадавыя або незалежныя ў Беларусі не дазволеныя. Па гэтых выніках Аляксандр Лукашэнка набраў 80% галасоў выбарцаў. Святлана Ціханоўская, першы апанент, які лічыцца ў спісе усіх апанентаў улады, набрала ад 6,5 да 7%. Першыя лічбы будуць уначы, вынікі канчатковыя будуць праз некалькі дзён. Усё самае асноўнае вы пабачыце ўжо праз некалькі гадзінаў таксама на нашым сайце свабода.орг. Будзьце таксама з намі на нашым канале на Ютубе, нашымі сацыяльнымі сеткамі. Дзякуй, заставайцеся са Свабодай.